Вітаю спадарства, я Валер Руселік, гэта праграма «Размова на Белсаце». Як вядома, галоўны закон краіны, нават калі ў гэтай краіне інагда не да законаў, гэта Канстытуцыя. То бок звод нейкіх правілаў, дамоўленасцяў, якімі кіруецца ўсё грамадства, ўся дзяржава. Ну і здавалася б, у нас, чые продкі 230 гадоў таму займелі першую ў Еўропе і другую ў свеце Канстытуцыю, стаўленне да Канстытуцыі мае быць надзвычай сур'ёзнае і адказнае. Між тым і сёння, і цягам 27 гадоў рэжым Лукашэнкі, мякка кажучы, плюе і на Канстытуцыю, і на астатнія законы ў Беларусі. Пры гэтым апошнія гады адначасова з гэтым паплёўваннем дыктатар, як з пісанай торбай, носіцца з ідэяй чарговы раз змяніць Канстытуцыю. Агучаны нават план зладзіць адпаведны рэферэндум не пазней за люты 22 года. Што рабіць у гэтай сітуацыі, уласна, нам, беларускаму народу? Альбо, можа, нагул нічога не рабіць. Вось пра гэта давайце сёння і паразмаўляем з маім госцем, палітолагам, аналітыкам Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрэем Ягоравым. Андрэй, вітаю. Добрый дзень, Валера. Андрэй, дык што рабіць з гэтым рэферэндумам? Таму што часу застаецца ўсё менш і менш, хаця ёсць надзея, што там зноў перанясуць там чарговы раз гэтыя тэрміны. І здаецца, і ніхто нічога не гаворыць пра гэты рэферэндум, калі гаварыць пра апазіцыю, пра дэмакратычныя сілы. Няма нейкага агульнага стаўлення пазіцыі па гэтым рэферэндуму. Удзельнічаць у ім, ігнараваць, байкатаваць, калі удзельнічаць, як удзельнічаць, што з ім рабіць? Ну, нельга сказаць, што нічога не кажацца пра рэферэндум. Раз-пораз гэтая тэма ўзнікае, і дэмакратычныя сілы таксама вярталіся да сітуацыі, што рабіць з рэферэндумам. Ну, вярталіся так праз Канстытуцыю, нібыта, што мы вынесем на грамадскае абмеркаванне праекта Канстытуцыі, абмяркуем яго, і гэта можа быць альтэрнатывай для галасавання. Была такая некаторы час кампанія, якую ладзілі, а потым зноў ўсё сціхла, і рэшце-рэшт мы зноў апынуліся ў той самай сітуацыі, што рэферэндум, магчыма, будзе, але што рабіць не відавочна. А з іншага боку ёсць такое грамадскае абмеркаванне гэтага пытання. Прынамсі, ёсць лінія, якую Владзімір Мацкевіч агучваў літаральна за некалькі дзён да таго, як ён апынуўся ў турме, дзе адказ на пытанне, што рабіць, ён гучаў дастаткова проста. Гэты рэферэндум трэба сарваць. Рэферэндум трэба не дапусціць для правядзення. Не трэба даваць магчымасці беларускай уладзе легітымізавацца праз гэты рэферэндум. А сарваць якім чынам? Гэта блакаваць усе гэтыя ўчасткі, гэта не пайсці туды? Што рабіць? Як? Мацкевіч заўсёды фармулюе такой шталты рэчы, як задачы, якія трэба думаць, у якой форме мы можам іх вырашаць. І тэхнічна мы можам прыдумаць некалькі варыянтаў альтэрнатыўных да адносінаў да зрыву гэтага рэферэндума. Першы, які напрошваецца, гэта забастоўка выбаршчыкаў, што ўсё ж такі для таго, каб рэферэндум быў прызнаны сапраўдным па Канстытуцыі, мусіць прыйсці больш за палову людзей, запісаных у спісы выбаршчыкаў. То бок ёсць вельмі відавочныя пароху удзела, якога там і ён значна большы, чым для звычайных выбараў, тым ліку выбараў прэзідэнту. І гэта дае магчымасць казаць пра зніжэнне яўкі, непрыход выбаршчыкаў, якую мы можам зафіксаваць і паказаць, што рэферэндум не адбыўся. Другі спосаб гэта калі людзі прыходзяць і, напрыклад, псуюць бюлетэні. Замест адной галачкі ставяць дзве галачкі.
там у бюлетэні, ён сапсаваны, потым ён там грузіцца ў голас той самы, як людзі рабілі падчас выбараў 2020 году. Ну і мы дэманструем, што зноў-такі рэферэндум не адбыўся сам па сабе. Ну і трэцяя альтэрнатыва ў гэтым сэнсе, што вось гэтая грамадская энергія, мабілізацыя, тое, што робяць людзі падчас напярэдадні рэферэндуму, яно скіруецца цалкам у іншы бок. На іншыя пытанні, яно ўключаецца ў іншы палітычны працэс. Мы задаем нейкую свой парадак дня. І вось, падаецца, што зараз усе абмеркаванні замкнутыя паміж вось гэтымі двумя першымі альтэрнатывамі, дзе людзі думаюць, там, байкот, не байкот, байкот слова такое табуяванае пасля... Можна сказаць, страйк зараз. Да, страйк. Ну, але ўсё роўна все падразумеваюць адразу байкот пад гэтым. А другое, калі ўсё ж такі арганізоўваць нейкі go-to-vote campaign, мабілізаваць людзей на прыход на ўчасткі, то што рабіць? Псаваць бюлетэні, ірваць бюлетэні, галкі ставіць бюлетэні, з'есць бюлетэні. Ну, то бок яно такія рэчы спускаюцца. І амаль няма ўвагі на вось гэту там трэцюю лінію таго, а што грамадства можа рабіць альтэрнатыўнае, у прынцыпе, не зважаючы на гэты рэферэндум, але які меў сваю там унутраную логіку гэты працэс. Ну, просто можна ўявіць сабе, хаця падумаць пра магчымыя варыянты. Ну, напрыклад, людзі там з'язджаюць з гарадоў там, да, у гэты час. Тым больш, люты, 14 лютага, там бывае ўсе, пра каханне можна падумаць там. Я ведаю, што ваш цэнтр не толькі публікуе вытрымкі наконт рэферэндума Владзіміра Мацкевіча, але і ўнутры вашай супольнасці актыўна абмяркоўвае якраз тэму рэферэндума і што з ім рабіць. Да якога з гэтых варыянтаў схіляецца ваша супольнасць, магчыма, это нейкі іншы, чацвёрты? Вось пакуль што мы разумеем тое і настойваем на тым, што мусіць быць вось агульнанацыянальная кампанія, такое выказванне меркавання наконт гэтага рэферэндума, наконт яго злачыннасці, незаконнасці, проста таго, што людзі не лічаць яго сапраўдным ужо зараз. То бок, каб гэты грамадскі настрой масава выходзілі на паверхню, каб было бачна, што людзі кажуць не самому рэферэндуму, не канстытуцыі, на якое выносіцца, не канстытуцыі 96-го года, не лукашэнкаўскай, ніякой іншай, проста сам рэферэндум, ён немагчымы, людзі яго не прызнаюць ад пачатку. І трэба зараз ствараць вось такі масавы рух, які паказвае сапраўдны настрой беларускага грамадства. Таму што зараз яны невідавочныя, падтрымліваюць людзі гэты рэферэндум, не падтрымліваюцца. Гэта будзе такое масавае выказванне, абурэнне. У прынцыпе, вось так канструявалася кампанія «Свежы ветер», дзе мы апелявалі да таго, што настроі беларусаў адносна інтэграцыі мусяць быць відавочныя для кожнага чалавека, мусяць быць адлюстраваныя на экранах медыа, у сацыяльных сетках, нам у прыватнасці гэта мусіць абмяркоўвацца. І вось гэта для нас з'яўляецца магчымым нават зараз. Вось такога кшталту дзеяння, калі нас амаль пазбавілі іх іншых магчымасцяў, мы можам выяўляць да сённяшняга часу калектыўны голас. Ці гэта азначае, што гаворка вядзецца пра гэткае асветніцтва? Не, гэта індывідуальнае хутчэй дзеянне. Не пераконваць людзей, што рэферэндум гэта дрэнна, проста стымуляваць іхняе выказванне пра тое, што яны думаюць. А думаюць яны, мы бачым, што яны думаюць. Яны да сённяшняга часу большасць беларусаў не прызнае гэтую ўладу легітымнай. Адпаведна, яны не прызнаюць ніякія дзеянні гэтай улады легітымнай і не лічаць, што ў прынцыпе рэферэндум па канстытуцыі ён, у прынцыпе, магчымы у тым выглядзе. І зараз проста трэба даць магчымасць людзей стымуляваць вось гэтыя выказванні. І чым больш людзей адначасова гэта будзе рабіць, тым гэта больш бяспечна, у прынцыпе, для іх. Бо можна пахапаць людзей за каментары,
калі гэта сотні каментароў. Калі гэта дзесяткі, сотні тысячаў выказванняў адначасова, то скажем так, індывідуальная верагоднасць патрапіць пад рэпрэсіі становіцца значна меншай, чым калі гэта нейкае вузкае кола людзей, якое такім чынам выказваецца. Ці можам мы тады прагназаваць, што калі зараз ідуць спрэчкі наконт таго там страйк рабіць ад 1 лістапада, не рабіць пазней і так далей, ці можам прагназаваць, што, напрыклад, той жа рэферэндум можа стацца гэткай адпраўной стартавай кропкай для гэткага масавага руху? Мы не гуляем у гульні нелегітымнага гэтага дыктатара. І тады, я так разумею, што ўсю актыўнасць можна на гэтым і будаваць, што б ён не прапаноўваў, мы дыстанцыюемся ад гэтага. Ці гэтага мала? Мне падаецца, што гэта якраз правільны кірунак думкі, таму што можа рабіць грамадства, якое не згоднае, яно можа не ўдзельнічаць у навязаных рытуалах лаяльнасці. Да? Таму грамадства можа казаць не ў звычайным сваім жыцці, пачынаючы з таго, што мы не ходзім на ідэалагічныя лінейкі ў школах, нашы дзеці там не спяваюць гімн, як загадваюць, мы не набываем у крамах відавочных ябацек, і вось гэта такі, мы не записываемся ў афіцыйныя прафсаюзы, у БРСМ, вось усе гэтыя рэчы мы ігнаруем, рытуал улады, просто не ўдзельнічаем у іх. І з гэтага пачынаецца такі супраціў грамадства, і гэта, у прынцыпе, не пасіўнае, гэта актыўнае дзеянне, таму што яно ў беларускіх умовах таксама вымагае смеласці, мужнасці, у пэўным сэнсе адказнасці за свае дзеянні і за іншых, калі мы іх уцягваем у такого кшталту дзеянні. І таму не ўдзел у рэферэндуме, у прынцыпе, гэта таксама не ўдзел вось у гэтым масавым рытуале лаяльнасці, які навязвае беларусам гэтая ўлада. І у прынцыпе, калі мы разглядаем вось такія дзеянні беларусаў, то і забастоўка як такая укладаецца сюды як адзін з магчымых крокаў, калі яна зможа быць даступная, падрыхтаваная, у сэнсе дастаткова арганізаваная. Але гэта пачынаецца з малых дзеянняў да вось такіх маштабных. Яшчэ адзін момант. У Беларусі такая сітуацыя, што калі мы гаворым хоць пра нейкую актыўнасць, пра супраціў узурпатару, то акрамя сітуацыі ў Беларусі мы мусім таксама гаварыць і пра актыўнасць па-за межамі Беларусі, бо вельмі шмат актыўных беларусаў выехала, асноўныя цэнтры супраціву таксама ўсе за мяжой знаходзяцца. Якая стратэгія мае быць тут? Бо унутры, зразумела, непрыманне ўсіх вось гэтых гульняў дыктатара, а што павінна быць вонкі Беларусі? Ці можа быць гэта якраз праца з міжнароднай супольнасцю і тлумачэнне ёй ужо іншага, пагрозаў, якія можа несці якраз гэты рэферэндум і змены, якія дыктатар хоча прасунуць праз вось гэты рэферэндум? Бо запошняе літаральна, што я літаральна сёння чытаў пра тое, што магчыма там будзе вось гэтая адмена статусу нейтральнасці Беларусі альбо памкнення да нейтральнасці, і вось ці ёсць сэнс пра гэта гаварыць замежным сілам, структурам, партнёрам? Ўсё ж такі я не пагаджуся з тым тэзісам, што асноўныя цэнтры супраціву знаходзяцца за мяжой. Асноўныя цэнтры супраціву увогуле вырашэння сітуацыі яна ляжыць у Беларусі. У тых працэсах, я не так выказаўся, публічныя, которые выказваюцца. Публічныя фігуры сёння, думаю, публічных спікераў, там людзей, якія займаюць месца лідараў. І вось зараз якраз беларускае грамадства, там яно чакае ад іх, што яны скажуць, і для значнай
часткі грамадства, тое, што мы там ведаем праз сацыялагічныя апытанні ў тым ліку, вельмі як бы важна пачуць вось эту агульную стратэгію там дзеяння адносна рэферэндуму. То бок людзі гатовыя зрабіць нейкае там калектыўнае дзеянне, прычым значны адсотак як бы людзей, калі гэтая пазіцыя будзе ясна выражаная, вось яны чакаюць гэтага. Адносна міжнароднай супольнасці, канешне, трэба як бы таксама даводзіць ім пра як бы нелегітымнасць дзеянняў і тое, што праз і там прыняцце новай канстытуцыі і калі этой канстытуцыі не будзе як бы прыняты, ў прынцыпе нічога не вырашаецца, гэта не змяняе як бы статус кво. Ну і пэўныя небяспекі мы мусім самі сабе уяўляць, таму што там не толькі там пытанні нейтралітэту могуць быць, там могуць быць іншыя рэчы закладзеныя, таму што мы не бачылі тэксту. Калі 4 лістапада падпішуцца там дарожныя мапы ці нешта іншае, мы зноў-такі не ведаем, што там як бы ў сутнасці, ці не перанесецца гэты змест у канстытуцыю наўпрост. Там не будуць закладзеная простая дарога да наднацыянальных органаў, як бы калі там будуць абмежаваныя там пытанні Нацбанка у сэнсе там эмісійны цэнтр саюзнага рубля ў эмісійнай Маскве. валюты, тому што зараз канстытуцыя ясна кажа, што гэта толькі Нацбанк. Як бы у канстытуцыі могуць там правесці нейкай лініяй вось і такога кшталту рэчы. І яны небяспечныя, у прынцыпе, для беларускага суверэнітэту. Зразумела, апошняе хацеў удакладніць, ці можа быць у ідэальным варыянце развіцця падзеяў, што адбудзецца такі, ну скажем, эфект маскі. Я маю на ўвазе, што вось апошнім часам былі заклікі, калі ты супраць Лукашэнкі, насі маску. І вось апошнія вось этой выбрыкі Лукашэнкі многія трактуюць якраз вось, што ён все-таки рэагуе на гэта. І у ідэальным развіцці сітуацыі ці можа быць так, што калі грамадства все-таки актыўна будзе рэагаваць па-свойму, рэагаваць на ўсе ініцыятывы кшталту рэферэндума, нейкія іншыя палітычныя, то Лукашенко будзе вымушаны іх мінімізаваць, як ён, напрыклад, адмяніў зараз мясцовыя выбары абсалютна. І вот каб паменш увогуле было, каб не даваць магчымасці грамадству для нейкай актыўнасці. Вось логіка зрыву рэферэндума, яна з гэтым і звязаная. Таму што чаму ўлады адмянілі мясцовыя выбары? Таму што яны разумеюць, што яны не выйгрываюць ніводныя выбары ў Беларусі зараз. І таму, каб не ствараць проста сітуацыю там для сябе пройгрышу, яны адмяняюць выбары. То бок мы можам таксама дэманстраваць тое, што і рэферэндум яны прайграюць, і магчыма, як бы для ўлады ў пэўнай сітуацыі, калі дэманстрацыя грамадства адбудзецца, яна будзе там відавочная для беларускага рэжыму, прасцей будзе адмяніць гэты рэферэндум проста, чым рызыкаваць правяраць беларускае грамадства на трываласць. Ну што ж, у кожным выпадку яшчэ нічога не скончылася, і па-ранейшаму сіла у нас, у нашай большасці, засталося нам зноўку паверыць у сябе. Андрэй, дзякуй вялікі за размову. Андрэй Ягораў, палітолог, аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі, быў з намі ў размове. Я Валер Руселік, дзякуй спадарству за ўвагу. Заставайцеся на Белсаце і будзем разам.